У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Схілім галовы перад нашым Панам, укрытым у таямніцы Найсвяцейшага Сакрамэнту. Няхай усе сэрцы адкрыюцца на прысутнасць Бога. Паўтараем словы малітвы Анёла з Фацімы. О Божа мой, веру ў Цябе, праслаўляю Цябе, давяраю Табе і люблю Цябе. Прашу ў Цябе прабачэння для тых, хто не верыць у Цябе, не праслаўляе Цябе, не давярае Табе і не любіць Цябе. О Найсвяцейшая Тройца, Айцец, Сын і Дух Святы, з глыбокаю пакораю хвалу Табе аддаю і ахвярую Табе найсвяцейшае Цела і Кроў, душу і боскасць Пана нашага Езуса Хрыста, прысутнага на ўсіх алтарах свету, як перапрашэнне за знявагі, святатацтва і абыякавасць, якімі Яго абражаюць. Праз бясконцыя заслугі Яго Найсвяцейшага Сэрца і праз заступніцтва беззаганнага Сэрца Марыі прашу ў Цябе ласкі навяртання бедных грэшнікаў. Акт прысвячэння беззаганнаму Сэрцу Маці Божай. Беззаганная Маці Бога, Твой Сын хацеў, каб мы прынялі Цябе як Маці і каб Ты навучыла нас ісці следам за Ім. Ён жадаў, каб Ты падтрымлівала нас сваёю матчынаю апекаю. Твайму беззаганнаму Сэрцу аддаём усё нашае жыццё, нашую радасць і смутак. Няхай нашае жыццё стане гімнам праслаўлення Бога. Прысвячаем Табе сем'і нашага краю. Няхай яны стануць падобнымі да Тваёй сям'і ў Назарэце, каб усе адчувалі і спазнавалі ў іх любоў Бога. Тваёй апецы аддаём увесь Касцёл, асабліва яго пастыраў. Выпрасі нам у свайго Сына ласку любові да Касцёла, які так часта на працягу гісторыі праходзіў праз выпрабаванні. Аддаём Табе дзяцей і моладзь нашай краіны. Выпрасі для нашага народа шматлікія пакліканні да святарства і кансакраванага жыцця. Выпрасі таксама святасць для сужанцаў. Даручаем Табе хворых і церпячых. Будзь з намі, калі слабее наша надзея. Заступіся за нас, каб мы станавіліся ўсё больш сумленнымі і праведнымі людзьмі. Таму беззаганнаму Сэрцу давяраем нашу сучаснасць і будучыню. Амэн. Малітва перапрашэння. О праслаўленая Дзева Марыя, Маці Бога і Маці наша, узглянь з любоўю на нас, бедных грэшнікаў, якія ў розных пакутах і перажываннях вымушаны выслухоўваць абразы і знявагі супраць Твайго беззаганнага Сэрца. О, як гэтыя бязбожныя выпады абражаюць Цябе, беззаганная Панна, адначасова зневажаючы бясконцую веліч Айца і адзінароднага Яго Сына Езуса Хрыста. Яны змушаюць найвышэйшую справядлівасць да гневу і суровай кары. Нягледзячы на уласную мізэрнасць і бездапаможнасць, мы хочам зрабіць усё, каб спыніць гэтыя знявагі і блюзнерствы. О наша Найсвяцейшая Маці, мы прагнем ушаноўваць Цябе і ўсім сэрцам любіць, бо гэта чакае ад нас Бог. І менавіта таму, што мы Цябе любім, мы зробім усё, што толькі зможам, каб усе Цябе ўшаноўвалі і любілі. О наймілейшая наша Маці, прытулак грэшнікаў, прымі гэтае перапрашэнне ад нас і ад нашых супольнасцяў. Прымі яго таксама як перапрашэнне за тых, хто, не ўсведамляючы, што гаворыць, бязбожна абражае Цябе. Выпрасі для іх у Бога ласку навяртання, каб праз удзеленую ім ласку яшчэ больш выявілася Твая мацярынская дабрыня, моц і міласэрнасць. Няхай яны далучацца да гэтай пашаны і разам з намі праслаўляюць Тваю святасць. і дабрыню, абвяшчаючы, што ты благаслаўлёная між жанчынамі. Каралева панаў, Маці Бога, беззаганнае сэрца якой не стамляецца у чулай любові да кожнага чалавека. Амен. А теперь будем молиться ружанец. Да. Так, ружанец, перапрашэнне, беззаганнае сэрца Марыя. О Марыя, праз набажэнствы першых суботаў месяца прагнем перапрасіць за пяць відаў знявагаў і абразаў Твайго беззаганнага сэрца. Прымі гэтае наша перапрашэнне за блюзнерствы, скіраваныя супраць Твайго беззаганнага зачацця, Твайго дзявоцтва і Твайго Божага мацярынства. Ахвяруючы Табе гэтае наша перапрашэнне, просім прабачэння для тых, хто не прызнае Цябе за маці ўсяго чалавецтва і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне і нават нянавісць да Цябе. Урэшце, прагнем перапрасіць за знявагі, прычыненыя Табе тымі, хто зневажае Твае святыя выявы. Маці Божая, аддаем Табе нашыя сэрцы, ачысці іх, распалі ў іх любоў, выпрасі нам святло Духа Святога, каб мы маглі пазнаць волю Божую і выканаць яе з Тваёю дапамогаю. Жадаючы суцешыць і перапрасіць Тваё беззаганнае сэрца, распачынаем малітву святога Ружанца. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. А ўмацненне ў нас жывай вяры, надзеі і мілосці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Каму найбольш патрэбна Твая. Таямніца радасная першая, звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. Бог паслае анёла ў Назарэт, каб звеставаў Марыі аб тым, што яна абраная маці Збавіцеля. Усемагутны Бог звяртаецца праз анёла словамі, поўнымі хвалы і пашаны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Марыя, поўная ласкі, гэта значыць, што ўсё ў ёй ласка і ўсё служыць справе збаўлення свету. Марыя ва ўсім паслухмяная Богу, бо верыць слову, якое перадае ёй арханёл Габрыэль, і без асцярогі аддаецца волі Божай, яна гаворыць сваё пакорнае фіат. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за недахоп веры і паслухмянасці многіх людзей, якія не хочуць слухаць Бога і яму служыць. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, множ у нас веру у Тваё Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваё Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Тваё. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных так. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі ў валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца другая. Адведзіны Паннай Марыяй святой Альжбеты. Ян, сын Альжбеты і Захарыя, павінен стаць пасрэднікам Месіі. Дзякуючы наведванню маці Езуса, святому Яну ўжо ў лоне маці было удзелена ласка Божага дзіцяці. У гэтай таямніцы Марыя аб'яўляецца нам як пасрэдніца ласкаў. Таксама і мы праз святы хрост сталі Божымі дзецьмі. Гэтаю ласкаю мы абавязаны менавіта Марыі, нашай маці. Мы далучаемся да яе магніфікат, праслаўляючы Бога. З пакорай услаўляем Божую міласэрнасць і дзякуем Богу за ласку адкуплення. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за тое, што так шмат людзей не прызнае яе заступніцтва перад Богам і не шукае ў яе дапамогі і апекі. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Таямніца радасная трэцяя. Нараджэнне Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Сын Божы стаў чалавекам, бо, дзякуючы Духу Святому, прыняў цела з Панны Марыі. Хрыстус, як абаронца ўсяго чалавецтва, склаў спрадвечнаму Айцу перапрашэнне за грахі свету. Яго перапрашэнне мае бясконцую каштоўнасць, пасколькі ён адначасова з'яўляецца чалавекам і Богам. Наследуем бэтлеемскіх пастухоў і мудрацоў у пакорным слуханні Слова Божага і ў паслухмянасці волі Божай. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за недахоп веры многіх людзей у Божае мацярынства і вечнае дзявоцтва Хрыстовай Маці. Перапрашаем яе за іх пыху і няўменне пакарыцца таямніцы нованароджанага. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру. У Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўдную. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе ратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Усё жыццё Езуса становіцца ахвяраю перапрашэння, якая цалкам праяўляецца ўжо ў часе ахвяравання ў святыні. Марыя, як памочніца Адкупіцеля, складае ў еднасці з Хрыстом сваю ўласную ахвяру, якая будзе здзейснена да канца пад крыжам на Галгоце. Душу яе праніжа меч болю. Наша задача — далучыцца да Хрыста ў яго ахвяраванні. Учынім гэта, беручы за прыклад Найсвяцейшую Маці і ўслухоўваючыся ў яе голас, які далятае да нас з Фацімы, дзе яна заклікала да складання ахвяры ў інтэнцыі навяртання грэшнікаў. У гэтай таямніцы перапрашайма беззаганнае Сэрца Марыі за недахоп у сучасным свеце духу адрачэння і ахвяры. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца пятая, радасная. Езуса знаходзяць у Ерузалемскай святыні. 12-гадовы Езус сярод вучоных у святыні звяртае нашу увагу на будучую настаўніцкую дзейнасць Божага настаўніка. Езус з Марыяю і Юзафам вяртаецца ў Назарэт. Назарэт – гэта урок маўчання і засяроджанасці, урок сямейнага жыцця у непарыўнай супольнасці любові, а таксама прыклад працы, якая падпарадкаваная Божым планам. Пастараемся кожны дзень жыць у духу Назарэта, па мажлівасці не толькі ў святы, але ў дні звычайныя пастараемся прымаць удзел у святой імшы, маліцца на ружанцы ў сям'і і добрымі інтэнцыямі асвячаць штодзённую працу. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за непаслухмянасць яе сыну і пагарджанне яго вучэннем многімі людзьмі. Перапрашаем за тое, што сучасны свет апанавала секулярызацыя і ў штодзённым жыцці няма месца для Бога. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Літанне будзеш чытаць, добра? Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая. О Марыя, без граху першароднага зачатая, за нас, хто Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Каралева Ружанца Святога, наша Фацімская Пані, дзякуем Табе за дапамогу, якую Ты нам аказала. Тваё фацімскае пасланне – гэта праява мацярынскай любові. Ты прагнеш усіх уратаваць і кожнага хочаш правесці да неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы Каралеву неба, за яе фацімскае пасланне і за выслухоўванне нашых просьбаў. Амен. Памолімся літанію да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца Адзіны Божа. Святая Марыя. Святая Багародзіца. Святая Панна над паннамі. Маці Хрыстова. Маці Касцёла. Маці ласкі Божай. Маці міласэрнасці. Маці надзеі. Маці Прачыстая. Маці беззаганная. Маці непарушная. Маці нявінная. Маці наймілейшая. Маці найцудоўнейшая. Маці добрай рады. Маці Стварыцеля. Маці Збавіцеля. Панна наймудрэйшая. Панна хвалы годная. Панна праслаўленая. Панна магутная. Панна ласкавая. Панна верная. Люстра справядлівасці. Сталіца мудрасці. Прычына нашай радасці. Святыня духоўная. Святыня хвалебная. Святыня слаўная пабожнасці. Ружа містычная. Вежа Давідава. Вежа з косці слановай. Залаты доме. Каўчэг запавету. Брама нябесная. Зорка ранішняя. Аздараўленне хворых. Прытулак грэшных. Палёгка мігрантаў. Суцяшальніца засмучаных. Успамога хрысціянаў. Каралева анёлаў. Каралева патрыярхаў. Каралева прарокаў. Каралева апосталаў. Каралева мучанікаў. Каралева веравызнаўцаў. Каралева паннаў. Каралева ўсіх святых, Каралева без граху першароднага зачатая, Каралева ў неба ўзятая, Каралева Ружанца святога, Каралева сем'яў, Каралева супакою, Каралева Беларусі, Каралева свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, святая Багародзіца. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне даём. О Пане наш, апякунка наша, заступніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Пане, выслухай мадлітвы нашы. Благаслаўма Пану, а душы верных змарлых, przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. У імя Айца і Сына, і Духа Святога.